Добрый вечер, сябры. О, привітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Послік, паглядзі, якія цудоўныя здымкі мы сёння ў лесе зрабілі. Ой, якія кветачкі прыгожанькія. Гэта падснежнікі. Яны першымі з'яўляюцца вясной. Бачыш, снег яшчэ не растаў, а яны ўжо радуюць вочы. Ой, цудоўныя. На самой справе яны яшчэ прыгажэйшыя, чым на здымках. А якое ў лесе паветра! Ой, там дакладна адчуваецца вотар вясны. Ой, здорово. Я заўтра хачу зноў па лесе пагуляць. Дзядуля абяцаў са мной пайсці. Хочаш, мы і цябе возьмем. У лес? Ой, не хочу. Чаму? Да у мяне заўтра столькі спраў. Якіх, напрыклад? Ну, розных. Буслік, перастань выдумляць. У цябе гэта дрэнна атрымліваецца. Прызнавайся, чаму не хочаш з намі на лясную прагулку? Не хочу і ўсё. Буслік, што за тайны ад сяброўкі? Да ніякіх тайн. Толькі абяцай не смяяцца. Абяцаю. Я ў лес ісці баюся. Ой, не магу. Каго ты баішся, Буслік? Ваўкоў? Мядзведзяў? Дык у нашым лесе ніякіх драпежнікаў няма. А ты абяцала не смяяцца. Ой, прабач, не стрымалася. Просто не чакала, што ты скажаш такое глупства. І ніякае гэта не глупства. Мы восенню ў лес гуляць хадзілі, памятаеш? І колькі разоў? Дык вось, на адной з такіх прагулак я згубіўся. Залюбаваўся на прыгожыя грыбочкі, а ўсе наперад пайшлі. Буслік, табе толькі падалося, што ты згубіўся. Просто за дровамі нас не ўбачыў. А калі ты заплакаў, мы адразу да цябе прыбеглі. Але я паспеў так напалохацца. А потым яшчэ прачытаў пра тое, што дзеткі і нават дарослыя кожны год у лесе губляюцца. Ну і баязлівец ты, Буслік. Калі не хочаш згубіцца, сачы за дзядулем і ўсё. Вачэй ад яго не адводзь. Ага, а як я тады буду на кветкі любавацца? Не, я лепш дома пасяджу. Буслік, але ў горадзе таксама можна згубіцца. Ну, так. Але ў горадзе ўсюды людзі. Можна звярнуцца па дапамогу. А ў лесе да каго звяртацца? Да звяроў ды птушак. Я ўвогуле не разумею, навошта гэтыя лясы патрэбныя. Як, навошта? А вось так навошта? Каб людзі губляліся, каб дзеткі палохаліся. Буслік, лясы проста неабходныя. Для чаго? Ну, дзе, напрыклад, будуць жыць звяры і птушкі. Ну, у лесе можна дамкі пабудаваць, цёплыя, утульныя. Упэўнены, звярам і птушкам спадабаецца. Не трэба будзе рыць норы ці будаваць бярлогі. Не, Буслік, так не пойдзе. Лясы ўсё роўна неабходныя. Дык скажы, для чаго? Назоўнік, прыметнік, ідзі, хочу я сказаць вам шмат цёплых слоў. Прывітанне, сябры. Добрый вечар. Прывітанне, коска. Як добра, што ты прыляцела. Буслік кажа, што лясы нікому не патрэбны. І я ніяк не магу яго пераўпэўніць. Для звяроў і птушак можна дамкі пабудаваць. А так ад лясоў толькі непрыемнасці. У іх людзі губляюцца і дзеці. Буслік, на самой справе лясы вельмі карысныя. Можна сказаць, што жыццё на зямлі без лясоў проста немагчыма. Я так і кажу. Але ты не ведаеш, Яначка, навошта лясы так патрэбныя? Яначка ведае, і ты, Буслік, таксама ведаеш. Да ну! Трэба проста крыху падумаць і паразважаць. Давайте паразважаем разам. Пра лес часта кажуць лёгкія планеты. Успомніце, чаму? Таму што дрэвы вырабляюць кісларод. Ой, і праўда, я таксама гэта ведаю. А яшчэ я ўспомніў, што дрэвы затрымліваюць пыл, і паветра становіцца больш чыстым. Вось і малайцы, усё правільна. А яшчэ лясы дапамагаюць вадаёмам. Я памятаю, лясы затрымліваюць дажджавую і талую ваду.
Потім яна поступово трапляє у водойоми. Ого! Яночка, а адкуль ты ўсё гэта ведаеш? Дядуля показывал нам невеликое озеро. Пакуль Бобыч быў лес, яно было паўнаводным. А лес вырубілі, і озеро абмялело. Так і адбываецца, Яночка. А яшчэ карані дрэваў абараняюць глебу. І частуюць нас смачнымі ягадамі і грыбамі. І ўвогуле у лясах вельмі прыемна гуляць і адпачываць. Так. Не ўсе ж такія баязліўцы, як ты, Буслік. І гэта мы ўзгадалі далёка не ўсю карысць ад лясоў. Ой, так, дзяўчынкі, я зразумеў сваю памылку. Лясы неабходныя. Малайчына, Буслік. Дык што, Буслік, пойдзеш заўтра з намі на лясную прагулку? Ой, і я з вамі. Вясной у лесе так прыгожа. Пойдзем, Коска. А каб я не хваляваўся, буду ўвесь час трымаць цябе за руку. Маленькім дзеткам так і трэба рабіць. Гэта правілы бяспекі, якія вы абавязкова павінны ведаць. Дзякуй, Коска, што ўсё нам растлумачыла. Вы і самі ўсё ведалі. Малайцы. А вы, сябры, ведалі, што лясы такія карысныя? Нашы гледачы вялікія разумнікі. Яны ўсё ведаюць. Прапаную усім разумнікам паглядзець вячэрнюю казку. Дзякуй за цудоўны мульцік. А зараз усім час рыхтавацца да адпачынку. Каб перад заўтрашняй прагулкай добра адпачыць. Так што бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Да сустрэчы, сябры. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Па крысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.